У нядзелю ў Мінску прайшоў першы нацыянальны спартыўны фестываль «Мова-кап», мэтай якога было сабраць на адзінай пляцоўцы зорак беларускага спорту і звычайных балельшчыкаў. Ідэя фестывалю належыць групе зорных беларускіх атлетаў з вядомага дабрачыннага праекта «Мары збываюцца». Удзельнікаў і гледачоў віталі чэмпіёнка света па плаванні Александра Герасіменя і чэмпіён Еўропы ў дзесяцібор'і Андрэй Краўченка. І гэта вельмі добра, што мы сёння паспрабуем размаўляць на беларускам. І з вашай дапамогай, конечно. І я не буду вельмі шмат гаворыць здесь, потому что мяне чакаюць мои спаборніцтва, трэба кіраваць, таму жадаю вам поспехаў. Давайте зробім гэта. Вітаю ўсіх на гэтых спаборніцтвах. Жадаю ўсім добрай барацьбы, добрага настроя. Усім добра і кахання. Дзякуй. Каб стаць удзельнікам «Мова-кап», неабходна было выканаць дзве умовы: прыняць удзел у тых ці іншых спаборніцтвах і размаўляць у гэты дзень па-беларуску. У рэспубліканскім цэнтры алімпійскай падрыхтоўкі і на пляцоўках вакол яго каманды-удзельнікі выяўлялі мацнейшых у асноўных дысцыплінах: міні-футболе, стрытболе, плаванні, лёгкай атлетыцы, бадмінтоне і гіравым спорце. Праграма гэтым не абмяжоўвалася. Усе жадаючыя маглі паспрабаваць сілы ў штурханні ядра і скачках у даўжыню, у кіданні мабільных тэлефонаў і нават у такой экзатычнай дысцыпліне, як бег на 50 метраў з прыгажуняй на плечах. Каманда прэсбола таксама прыняла ўдзел у спаборніцтвах. У міні-футболе калектыў прэсбола ў папярэднім раўндзе саступіў зборнай дыпламатаў з пасольстваў розных дзяржаў. Гульня скончылася нічыёй 0-0, а ў серыі пенальці пашчасціла дыпламатам 3-1. А вось у спаборніцтвах па бадмінтоне прэсболаўцы дайшлі да паўфіналу. Маркуючы па колькасці і настрою удзельнікаў і гледачоў, галоўную мэту прывабіць цікавасць людзей да здаровага ладу жыцця і нацыянальных каштоўнасцяў арганізатары выканалі. Здаецца, усе атрымалі задавальненне ад спорту і роднай мовы. Падчас фэсту выказваліся думкі, бадай добра было б зрабіць «Мова-кап» штогадовым. Пагадзіцеся, а ідэя і сапраўды неблагая.